Прывітанне, я Міхай з верміферма Фаланстера. У меня сёння асістэнт. Маша, привет. Вось. Маша прынесла шмат арганічнага смецця. Гэта падарунак нашым чарвячкам на Новы год ці На каляды. Новый год еще будет. Это пока. Это перад падарункам на Новы год і каляды. І таксама і фаланстараўска накапілась. Мы зараз все гэта вось будзем змяшчаць у кантэйнеры. Ну, жыццё верміфермы ідзе. Калі пра восень, восенню запаволіўся рост колькасці чарвей, але вось я заўважыў. Усилился рост количества мух. Я про мухи звычайна не кажу, это ж павінна все сексі выглядаць, чыста ў памяшканні, разумееш? Это же in-house верміферма, разумееш? А калі скажешь мух, которыми мы змагаемся уже третий месяц, никак. Не, мы насамрэч с мухами не змагаемся, мы их часам пылесосим. Бачыце, какие хорошие? Вось. Мушки, они такие пассивные, я ж казаў, это белорусский тип мухи, они не летут, нават калі их пинаешь. О, это пассионарная мушка, бачыце? Разогнать. Вось, сёння наша задача. Сёння мы кампастуем і падумаем, як зрабіць так, каб вось замарожанае смецце, па-першае, не выдзяляла вельмі шмат вільгаці і не давала нагоды мухам. Вось, другое, мы расчысцім трохі перапрацаванага гумусу, закінем вось у той нашу кантэйнер, дзе ўжо гатовая вся глеба. І, ну, накроем все. Вось гэта простыя дзеянні. Зімой фантазировать шмат з верміфермы не будзем, потому что чарвячкі ўсё ж таки ў такім зімовым стрэсе, ім трэба спакойна перабыць, і дзесьці вось у лютым пачнецца боевая штука. Что-нибудь придумаем. Да, у нас есть яшчэ ідэя про адкрыты вермікантэйнер на вуліцы, але пра іх уже ў наступным выпуску. Все, приступаем. Класс, я хочу открытый вермиконтейнер на